Вітаю, шановне господарство, з вами Ярослав Стешик. У эфіры «Объектив». Давайте разом подсумуем найважнейшие вынікі гэтай пятницы. Палітвязні ўзамен на зняцце санкцыяў. Акрамя еўразвязаўскіх санкцыяў, вялікі пакет санкцыяў рыхтуюць Злучаныя Штаты Амерыкі. Гэта будуць і сектаральныя санкцыі, і асабістыя фінансавыя санкцыі. І спробы абысці абмежаванні. Застаецца яшчэ гэты козырь, звязаны з наркотрафікам, што Беларусь будзе прапускаць проста наркотыкі. Сонца скварыць, Беларусь гарыць. Прячемся, где похолоднее. Даже в бане сижу. Беларускія і расійскія дзяржаўныя прапагандысты называлі блогера Романа Пратасевіча асабліва небяспечным тэрарыстам, баевіком, які ваяваў на Донбасе на баку Украіны і гэтак далей. І гэтым апраўдвалі прымусовую пасадку ў Менску авіярэйсу Афіны-Вільня. А сёння аказалася, што Роман Пратасевіч разам з дзяўчынай Соф'яй Сапегай пераведзеныя пад хатні арышт. Аднак спадзевы, што пад хатні арышт перавядуць і нашых журналістак, не апраўдаліся. Ірына Адарфійчук. Медыяды аўтобусы з цёмнымі вокнамі. Пра незвычайную актыўнасць ля жаночай калоніі ў Гомлі, дзе ўтрымліваюць нашых каляжанак Дар'ю Чульцову і Кацярыну Андрэеву, паведаміў сёння рагачоўскі рэгіянальны партал. Для онлайнера падзею пракаментавала прэсавая сакратар Міністэрства ўнутраных справаў. Што датычыць наяўнасці мікрааўтобуса журналістаў папраўчай калоніі нумар 4 Гомля, то тэлебачанне прыехала на адкрыццё рэабілітацыйнага цэнтру «Давер» для асуджаных жанчын. Навіна пра гэта размешчаная ў нас на сайце. Між тым, пад хатні арышт сёння перавялі Соф'ю Сапегу и Романа Протасевича, дозволили им и побачиться с родными. Вчера действительно состоялась встреча Софии со своими родителями, с мамой и с отчимом. Встреча произошла в городе Минске в хорошей непринужденной обстановке в минском ресторане. Их по времени никто не ограничивал. Встреча произошла с разрешения органов предварительного расследования. С Романом Протасевичем смогла сустрэцца ягоная сестра. Какая-то беседка была или что-то такое где-то там на природе, дали даже увидеться. Но это было постоянное наблюдение третьих лиц. Ну, вы понимаете, о ком я говорю. Информацию про измененную для Сапеги де Протасевича меру стрымання подтвердил у своим телеграм-канале следчы комитет. Абвінавачаныя даюць паслядоўныя прызнаўчыя паказанні, і ў адпаведнасці з заканадаўствам яны раней звярнуліся з хадайніцтвам пра заключэнне дасудовага пагаднення аб супрацы са следствам. Абвінавачанняў з затрыманых не знялі. Іх трымаюць у здымных кватэрах пад сталым наглядам. Но вы должны понимать, что Рома там не один. Это 24/7 наблюдений. Бацькі Романа перакананыя, што выкрываныя ў двукоссі фільмы з ягоным удзелам працягнуць здымаць і дэманстраваць у дзяржаўных медыях. Адвакат Софьи чакае працягу следчых дзеянняў. Будет расследоваться уголовное дело, после чего будет принято какое-то процессуальное решение. Либо о направлении дела в суд, либо о прекращении уголовного преследования, либо о передаче уголовного дела в Российскую Федерацию для производства следственных действий. Затрыманне Романа Протасевича і Соф'ї Сапегі, дзеля якога ўлады Беларусі месяц таму перахапілі рэйс авіякампаніі Ryanair, не толькі выклікала міжнароднае абурэнне, але і паскорыла прыняцце эканамічных санкцыяў. Палёгку ва ўтрыманні Сапегі де Протасевича штаб Святланы Ціханаўскай лічыць новай спробай рэжыму дамовіцца з Захадам, як гэта адбывалася ўжо неаднаразова. Але я думаю, што наіўных не засталося. Ніхто гандлявацца з Лукашэнкам не будзе. Кожны міністр развязу. У Злучаныя Штаты Амерыкі і Великабрытанія выдатна разумеюць, што Лукашенко хлусіць. Але змяненне меры стрымання, прынамсі для дваіх пераследаваных, азначае, што сітуацыя ў Беларусі выйшла на новы этап, думае Франак Вячорка. Бо пасля шматмесячнага закручвання гаек Лукашенко вымушаны рабіць саступкі. Наперадзе чарговае пашырэнне санкцыяў. Акрамя еўразвязаўскіх санкцыяў, вялікі пакет санкцыяў рыхтуюць Злучаныя Штаты Амерыкі. Это будуць і сектаральныя санкцыі, і асабістыя фінансавыя санкцыі. Я думаю, што Злучаным Штатам магчыма спатрэбіцца больш часу, але гэты пакет, які рыхтуюць Штаты, ён будзе нашмат мацнейшы за ўсё тое, што было раней. Патрабаванні ж беларусаў у справе палітвязняў застаюцца нязменнымі. Вызваленне ўсіх, і 507 прызнаных, і некалькі сотняў яшчэ не прызнаных, але таксама пакараных за палітычную пазіцыю. Ірына Дарафійчук, Белсат. Генпракуратура накіравала ў Верхоўны суд справу чальцоў Координацыйнай рады Марыі Калеснікавай і Максіма Знака.
Упершыню стала вядома, што канкрэтна ім ставяць у віну. Іх абвінавачваюць у змове з мэтаю захопу дзяржаўнай улады, стварэнні экстрэмісцкага фармавання і закліках да дзеянняў, накіраваных на прычыненне шкоды нацыянальнай бяспецы. Это важно, потому что это первый в истории случай независимой Республики Беларусь, когда заведены дела по этим уголовным статьям, когда будет суд. Это своего рода прецедент, поэтому, опять же, важно, чтобы он был как можно более публичным. Паводле следства, Марыя Калеснікава і Максім Знак уступілі ў таемную змову з мэтаю захопу дзяржаўнай улады неканстытуцыйным шляхам, размеркавалі ролі і прыступілі да выканання злачынства, пазіцыянавалі сябе прадстаўнікамі пераважнай большасці грамадзянаў Беларусі, публічна заяўлялі пра перамогу на выбарах Святланы Ціханаўскай, казалі, што народ Беларусі страціў давер да ўлады, а сама ўлада слабая. Паведамілі аб стварэнні каардынацыйнай рады для перадачы ўлады, пераадолення палітычнага крызісу, устанаўлення згоды ў грамадстве і абароны незалежнасці Беларусі. Максіму Знаку і Марыі Калеснікавай пагражае да 12 гадоў зняволення. Пакуль невядомая ні дата, ні суд, у якім будзе праходзіць працэс. Еўразвяз працягнуў сектаральныя санкцыі супраць Расіі, уведзеныя за анексію Крыму і вядзенне гібриднай вайны ў Донецкай і Луганскай вобласцях. Сёння ж расійскае міністэрства замежных справаў заявіла, што Масква падтрымае Александра Лукашэнку, каб разам супрацьстаяць амерыканскім і еўрапейскім санкцыям ды каляровым рэвалюцыям. Афіцыйная Масква заяўляе, што Еўразвяз спрабуе ўмяшацца ва ўнутраныя справы Беларусі. Расія застаецца практычна адзіным шляхам, праз які рэжым Александра Лукашэнкі будзе спрабаваць абысці сектаральныя санкцыі Еўразвязу. Діяна Радкевіч. Сектаральныя санкцыі прынятыя, але ёсць дзве гаворкі. Падпісаныя да сёння дамовы застаюцца ў сіле. Напрыклад, яшчэ 1,5 года працягнецца экспарт угнаенняў праз порт у Клайпедзе. Будзе час, каб знайсці парты ў Расіі. Радыкальнага змяншэння тэмпаў экспарту тавара ў гэтым годзе я не мяркую не будзе, таму што трэба ж выканаць абавязкі. Абавязкі могуць быць гадавыя, паўгадавыя, двухгадавыя. Другая агаворка – экспарт асноўнага тыпу калійнага угнаення працягнецца. У рашэнні аб забароне экспарту не ўключылі хларыд натрыю з утрыманнем аксіду калію ад 40 до 62%. Міністр замежных спраў Літвы Ландсбергіс адзначыў, што сектаральныя санкцыі ў дачыненні да калійнай галіны будуць паступовыя. Можа быць, это акурат і мелася на ўвазе, што спачатку будзе зачэплена нейкая пэўная частка угнаенняў, пасля будзе наступная. Агулам санкцыі мусяць абмежаваць імпарту Беларусь тэхналогіяў, якія можна выкарыстаць для маніторынгу ці перахопу інтэрнэту і тэлефоннай сувязі. Таксама пад забарону трапяць тавары падвойнага прызначэння для вайсковага выкарыстання, інгрэдыенты для тытунёвых вырабаў. Абмежаванні ёсць і ў экспарце з Беларусі нафтапрадуктаў, калійных угнаенняў, у доступе ўраду Беларусі на фінансавыя рынкі Еўразвязу. Еўрапейскаму інвестыцыйнаму банку забаронена фінансаваць праекты дзяржаўнага сектару Беларусі. Эканаміст даследчага цэнтру Бірок Леў Львоўскі падлічыў, што эфект ад санкцыяў можа прывесці да 7% падзення ВУП. На ранейшае ж абмежаванне скардзіцца Белавія, якая штомесяц губляе больш за 10 мільёнаў долараў, а МЗС Беларусі ў сённяшняй заяве праводзіць паралелі з пачаткам вайны. Пасля вераломнай сумеснай атакі 22 чэрвеня 2021 году з боку восі Еўразвяз, ЗША, Великабрытаніі і Канады на беларусаў, на працоўныя калектывы нашых прадпрыемстваў, бізнесоўцаў, журналістаў, а таксама дэпутатаў толькі за тое, што яны выказваюць уласнае меркаванне, было цалкам зразумела, што будзе зроблена новая дарэмная спроба паступова душыць нашых грамадзянаў. Наш эксперт лічыць, што гэткая рыторыка не вынік страху перад санкцыямі, а спроба паказаць гатовасць да барацьбы з Захадам. Яны бы былі эфектыўныя тады, калі бы 500 палітзаключоных выйшлі на волю, калі пачаўся дыялог і пачала быся гуманізацыя зноў Беларусі. Калі справа толькі аб тым, эфектыўнасць, якія паказчыкі будуць у эканоміцы, то я нагадаю, што за 4 месяцы гэтага года экспарт тавараў ў Еўразвяз узрос больш, чым за 85%. Рэжым абяцае адказаць на абмежаванне Еўропы сваімі санкцыямі. Прадэманстраваць іх абяцае ўжо праз 2 тыдні. Такіх сур'ёзных механізмаў, які беларускі бок не выкарыстоўваў, ўжо практычна няма.
Ну, конечно, застаецца яшчэ гэты козырь, звязаны з наркотрафікам, што Беларусь будзе прапускаць просто наркотыкі праз мяжу, ці нелегальная міграцыя, можа быць заборона на імпорт асобных тавараў. Акрамя таго, пагражаюць знішчэннем грамадзянскай супольнасці, ціскам на літоўскія ды польскія бізнесы, якія працуюць у Беларусі. Але палітолог лічыць, што ў еўразвязу механізмаў супрацьстаяння значна больш. Діяна Радкевіч, Белсат. У судзе Рэчыцкага раёну пачаўся крымінальны працэс над пенсіянеркаю Людмілою Хлусевіч. Жанчыне 65 гадоў. Яе вінавацяць у абразе міліцыянта Жарыкава. У інтэрнэце пад допісам пра гэтага Жарыкава, звязаным з паслявыбарчым міліцэйскім гвалтам, Людміла Хлусевіч напісала адно слова, якое сілавікі палічылі абразлівым. Я вот именно имела в виду милицию, всю милицию. Они нас не защищают, они нас только умеют наказывать, бить, уничтожать. Вот это я имела в виду на своих эмоциях. Но не именно на этого человека, который даже его не знаю, ни фамилию не видела. Всех благодарю, всех людей, которые мне писали. Они у меня продлевают мою жизнь. Я хочу жить и буду жить до светлого дня и свободной Беларуси. Як сцвярджае прокурор Гародная, напісаўшы слова «тварь», Людміла Хлусевіч прынізіла аўтарытэт, гонар і годнасць прадстаўніка ўлады. Падсудная на працэсе адзначыла, што гэта лексема літаратурная. Суддзя Кацуба пацікавілася, ці праўда, што абвінавачаная пакідала перадсмяротную цыдулку. Пенсіянерка, хворая на анкалогію, пасля ціску і допытаў сапраўды напісала адпаведны ліст. Суддзя прызначыла псіхолага псіхіятрычную экспертызу. Працяг працэсу праз 2 месяцы. У Москве чацвёрты дзень запар рэкордная смяротнасць ад каронавіруса. Там з панядзелка ўсе арганізацыі мусяць не менш за 30% работнікаў перавесці на аддалены рэжым працы. Каб супрацьстаяць распаўсюду хваробы, абавязковую вакцынацыю ўвялі 11 рэгіёнаў Расіі. Пры гэтым мясцовыя ўлады скардзяцца на дэфіцыт вакцыны ад COVID-19. Улады Беларусі таксама заахвочваюць людзей прышчапляцца. Сёння ў Менску мусілі пачаць працу дадатковыя пункты вакцынацыі ў гандлёвых і забаўляльных цэнтрах. Афіцыйныя парталы змясцілі наступныя адрасы. Нашыя карэспандэнты ў першую чаргу наведалі ЦУМ і высветлілі, што пункту вакцынацыі там няма, а працаўнікі крамы нават не ведалі, што ён мусіць быць. Наступнае месца – Камароўскі рынак. Пункт тут ёсць, але прышчапляюць у ім толькі да 13 гадзіны. Адным з тых, хто паспеў, быў вось гэты маладзён, які прапанаваў нам відэа ягонай вакцынацыі. У спісе пунктаў прышчэпак гандлёвы цэнтр «Галерэя». На паперы там медычная паслуга ёсць, а ў рэчаіснасці адсутнічае. У інфацэнтры нам паведамілі, што пункт адкрыецца, імаверна, у аўторак. Між тым, Міністэрства аховы здароўя паведамляе, што ў Беларусі больш за 820 000 чалавек атрымалі першую дозу вакцыны ад каронавіруса, з іх больш за 500 000 прайшлі поўны курс вакцынацыі. Гэта ўсяго 5% насельніцтва Беларусі. У Беларусі рэкордна высокія тэмпературы, таму гараць трансфарматарныя падстанцыі ды плавіцца асфальт. А ў нашых суседзяў анамальная спёка рэзка змянілася ураганам. На паўднёвым захадзе Чэхіі смерч разбурыў цэлыя сёлы. Ёсць загінулыя і пацярпелыя. Надвор'е сапраўды анамальнае. Сярэдняя дзённая тэмпература ў Беларусі складала больш за 30 градусаў цяпла, а на паўднёвым усходзе дасягнула 36 градусаў. Напярэдадні тэмпературны рэкорд зафіксавалі ў Магілёве і Менску. Паветра прагрэлася да 37 і 35 градусаў адпаведна. Найбольшае значэнне тэрмометры паказалі на Гомельшчыне. У пасёлку Акцябрскі больш за 37 градусаў. Праз спёку ў Беларусі аб'яўлены чырвоны ўзровень небяспекі. Пшикаю на себя водой, пью побольше воды, ну и меньше ем. Самое главное не стонать и не говорить так: ой, жарко, ой, плохо. Можно съездить на озеро покупаться. Уже как-то надо немножко погреться под солнышком. Прячемся где похолоднее. Даже в бане сижу. Ну, когда она, конечно, не топится. Иду в душ горячий. Горячий душ принимаю, конечно.
А потом, когда выходишь после горячего душа на улицу, намного свежее себя чувствуешь. Анамальнай спёкі ў Беларусі не вытрымалі асфальт і трансфарматарныя падстанцыі. Паводле Міністэрства энергетыкі, праз экстрэмальна высокую тэмпературу паветра пераграваецца абсталяванне. Пакутуюць і людзі. За апошні тыдзень з цеплавымі ударамі ў медычнай установы звярнуліся 117 беларусаў. 32 з іх былі шпіталізаваныя. Не нравится вот эти дни. Очень тяжело людям переносится в старшем возрасте, да, у кого проблемы, высокое давление, лишняя полнота. Мне кажется, я похудела, потому что много потею. Ну, в остальном ничего, пришлось более открыто одеваться. Жарко очень, хочется постоянно пить, поэтому постоянно. На улице не хочется быть в помещении. У Беларусі забаронена наведваць лясы ў 104 раёнах. Яны адзначаны чырвоным на інтэрактыўнай мапе ад Міністэрства лясной гаспадаркі. Гродненская область, Киевский район. На паўночны захад Беларусі прыйшоў моцны град. Магутны лівень накрыў смаргонь маладзечнай Воложын. Учора навальніца і вецер павалілі ў Беларусі некалькі дзесяткаў дрэваў і пашкодзілі збудаванні. Больш жорсткія наступствы анамальнага надвор'я адчулі ў Еўропе. Моцны ўраган у Польшчы прывёў да затаплення вуліцаў і разбурэння будынкаў. Ратавальнікі выязджалі на выклікі больш за 2600 разоў. Горай жыхарам Чэхіі туды прыйшоў тарнада, які разбурыў 2000 дамоў на паўднёвым захадзе краіны. Ад непагадзі пацярпелі больш за 200 чалавек, ёсць загінулыя. Хуткасць ветру дасягала 400 км за гадзіну. Гэта адбылося вельмі хутка. Позна ўвечары сышліся хмары ў небе, грымела, а потым надышла за адзін момант такая агромністая цёмная варонка, як смерч. Прасціны ляталі ў паветры і ўсё пачалося. Наша вёска адчула наступствы тарнада. Палова вёскі ад царквы да галоўнай дарогі практычна зраўняла з зямлёй. Беларусам таксама варта падрыхтавацца. Увечары абяцаюць навальніцы ды дажджы. Пасля гэтага спякота на большай частцы тэрыторыі аслабне. Ірына Карніенка, Белсат. Спадарства, сёння пятніца, а значыць праз момант вас чакае самая прэсавая праграма без акрэдытацыі. Сёння пра чаканне крышталёвай ночы для беларускіх бізнэсоўцаў і пра гандаль палітвязнямі. А я з вамі развітваюся і зычу сілаў і бадзёрасці.